У Менску аўтобус заціснуў пенсіянерку дзвярыма, а пасля наехаў на яе. Разборкі ў Лоеве, рост тарыфаў на зарадку электрамабіляў і пагрозы для эканомікі краіны, а таксама грамадзяне Беларусі ў шэрагах чачэнскага спецназу «Ахмат». Вітаю сябры, Владзіслаў Корсак, у студыі «Рушым». Пажар на вуліцы Козыраўскай у Менску. Аператыўна прыбылі ратавальнікі. Яны высветлілі, што ў жылым пакоі кватэры на другім паверсе 5павярховіку гарэла маёмасць. У калідоры ратавальнікі знайшлі і вывелі з небяспечнай зоны мужчыну. Ён не пацярпеў. Там жа ратавальнікі выявілі жанчыну без прытомнасці. Яе перадалі медыкам, аднак, на жаль, тыя пазней канстатавалі смерць жанчыны. Больш за тое, праз моцны агонь і задымлення стварылася пагроза жыхарам кватэры паверхам вышэй. Работнікі МНС, ужываючы маскі, вывелі адтуль на паветра пенсіянерку і ейную дачку. Медычная дапамога ім не спатрэбілася. Зарадзіць электрамабіль у дзень на станцыях «Маланка» зробіцца даражэй на больш як 12%. На ноч «Маланка» прапанавала льготны тарыф. Іншая сетка зарадных станцыяў «Бэтэр» і «Флай» прыдумала тарыф на штучным інтэлекце. Такім чынам, з 10 сакавіка на станцыях «Маланка» павольная зарадка пераменным токам падаражэе з 49 да 55 копеек за кілават-гадзіну. Хуткая зарадка пастаянным токам адпаведна падаражэе з 65 да 73 копеек. Паводле начнога тарыфу з 22 вечара да 6 раніцы хуткая зарадка будзе каштаваць 45 копеек. Прынамсі, да 10 красавіка. Ці працягнуць зніжку пасля гэтага невядома. Сетка ж «Бэтэр» і «Флай» прыдумала больш хітрую сістэму тарыфаў. У залежнасці ад попыту ў канкрэтны момант льготны тарыф будзе складаць ад 45 да 65 за кілават-гадзіну. Гэта называюць тарыфам на штучным інтэлекце. Функцыю пакуль запускаюць у тэставым рэжыме ў горадні, Магілёве, Смалявічах і Воршы. Трэцяя паводле колькасці станцыяў сетка «Эвіка» ад Белтэлекаму пакуль не абвяшчала пра змену тарыфаў. З мінулай восені хуткая зарадка каштуе 63 копейкі за кілават-гадзіну, павольная 47 копеек. Амбасада Беларусі ў Егіпце анансавала эвакуяцыйны рэйс для нашых грамадзянаў, якія застаюцца ў султанаце Аман. Палёт запланаваны на 10 сакавіка, вылет з гораду Саляля, што на поўдні краіны. Хто можа эвакуявацца гэтым рэйсам, як гэта зрабіць і колькі гэта будзе каштаваць, не паведамляюць. Пакідаюць тэлефон для рэзервавання квіткоў. Ён на вашых экранах, як і пошта для запытаў. Таксама Белавія аднавіла палёты з Дубаю. Першы рэйс сёння, наступныя мусяць хуткім часам з'явіцца ў раскладзе. Вайна Ізраілю і Злучаных Штатаў з Іранам распачалася 28 лютага. Станам на 9 сакавіка яна не сканчаецца, а толькі разрастаецца. Іран працягвае наносіць удары па шэрагу краінаў Блізкага ўсходу, што ўскладняе палёты. У Менску дзверы аўтобуса заціснулі руку 75гадовай жанчыны, якая заходзіла ў транспарт. Аўтобус пачаў рух, пенсіянерка апынулася пад коламі. Здарэнне адбылося на прыпынку індустрыяльна-педагагічны каледж. Паводле папярэдняй інфармацыі, 59гадовы кіроўца аўтобуса МАЗ пачаў рух, не пераканаўшыся, што пасажыры скончылі пасадку. У выніку жанчына ўпала на праезную частку, пасля чаго аўтобус наехаў на яе. На шчасце, жанчына жывая, яе даставілі ў медычную установу. Пад Менскам жа машына загарэлася праз рэагент. Раніцай гаспадыня завяла рухавік, каб яго прагрэць, і на нейкі час вярнулася ў хату. Пазней яна ўбачыла, што аўта задымілася, задні ліхтар гарыць. Кіроўца не разгубілася, з дапамогаю агнегасільніка патушыла полымя. Паводле камітэту судовых экспертызаў, узгаранне адбылося праз уздзеянне на ізаляцыйныя матэрыялы вільгаці і хімічных рэагентаў, якімі зімой апрацоўваюць дарогі. Даўні рукапісны архіў з-пад горадні вярнуўся да беларусаў. Ініцыятыва «Мальдзіс» выкупіла на аўкцыёне ў Польшчы каштоўны капіярый 19 стагоддзя з каталіцкай парафіі ў Вялікіх Эйсмантах. Выкуп рэліквіі прафінансаваў мецэнат Ілля Пакроўскі. Гэтую кнігу ў «Мальдзіс» называюць каштоўнай крыніцай інфармацыі пра тагачаснае канфесійнае і свецкае жыццё рэгіёну. Фактычна, гэта рукапісны зборнік службовых дакументаў і ліставання з мясцовага касцёлу. У ім захаваліся распараджэнні свецкіх і касцельных уладаў, звесткі пра жыццё парафіі, прозвішчы жыхароў, сямейныя гісторыі і нават нататкі пра вакцынацыю ад воспы і будаўніцтва касцёлу.
Большасць запісаў належыць тагачаснаму пробашчу парафіі і гарадзенскаму дэкану Міхалу Сезянеўскаму. У будучыні кнігу абяцаюць падарыць парафіі імя Найсвяцейшай Панны Марыі і святога Яна Непамука ў Вялікіх Эйсмантах. Кнігу таксама абяцаюць алічбаваць, каб зрабіць яе дасяжнай для ўсіх зацікаўленых гісторыкаў і краязнаўцаў. Беларуская эканоміка ў доўгатэрміновай перспектыве можа расці толькі на 1-2% ў год. Такі прагноз зрабіў эканаміст даследчага цэнтру Бэрок Дзмітрый Крук у аналітычным артыкуле, апублікаваным у банку ідэяў. Паводле эксперта, апошнія 5 гадоў сталіся драматычнымі для беларускай эканомікі і прывялі да структурных зменаў. Пасля адносна хуткага росту ВУП тэмпы ўжо запавольваюцца. У 25-м рост склаў толькі крыху больш за 1%, а ў студзені гэтага года увогуле зафіксавалі падзенне. Сярод прычынаў назапашаныя эканамічныя дысбалансы, інфляцыйны ціск, цэнавае рэгуляванне і складанае фінансавае становішча многіх кампаніяў, што вымушаныя павышаць заробкі, аднак праз цэнавы кантроль самыя не могуць зарабіць грошай. Крук прагназуе, такая стагнацыя можа прывесці да адноснага збяднення краіны і палярызацыі грамадскіх настрояў і схільнасці да палітычных пераменаў. Прычым рухавіком можа стацца сярэдні клас, які больш пераймаецца не абсалютным узроўнем даходаў, а агульным заняпадам і стратаю сацыяльнага статусу. Падрабязнасці на belsat.eu. Рэжым узмацняе кантроль над радыёэфірам. Савет міністраў прыняў пастанову нумар 108 аб радыёчастотным спектры, што ўводзіць новыя правілы для радыёаматараў. Паводле дакументу, фізічныя асобы мусяць штогод плаціць збор за выкарыстанне палосаў радыёчастотаў аматарскай і аматарскай спадарожнікавай радыёслужбаў за кожную прыладу асобна. Таксама ўзмацняюць патрабаванні да рэгістрацыі радыёабсталявання і атрымання дазволаў на яго выкарыстанне. Паводле навукоўца сертыфікаванага радыёаматара Сергея Бесараба, гэтыя змены могуць значна ўскладніць жыццё супольнасці радыёаматараў і пашырыць дзяржаўны кантроль над эфірам. Асабліва на фоне нядаўняй так званай справы радыёаматараў. Раней прапаганда паведамляла пра больш як 50 чалавек, якіх прыцягнулі да адказнасці за нібыта праслухоўванне перамоваў сілавікоў. Некалькі чалавек і цяпер застаюцца пад вартаю. Іх падазраюць у быццам бы шпіянажы і здрадзе дзяржаве. Цяпер жа ў новым законе прапісаная неабходнасць атрымліваць дазвол на валоданне радыёэлектроннымі сродкамі, а таксама парадак адмоваў у выдачы такіх дазволаў. Падставаю адмовы можа стацца, напрыклад, неадпаведнасць тэхнічным рэгламентам мытнага або Еўразійскага эканамічнага саюзу. Патрабаванні дакументу, канешне, не распаўсюджваюцца на сілавікоў. Падрабязнасці на сайце Белсату. Прынамсі, двое грамадзянаў Беларусі ваююць супраць Украіны ў складзе чачэнскага спецназу «Ахмат». Пра гэта паведаміла расійская прапаганда. Імёны наймітаў не раскрываюцца, вядомыя толькі іхныя пазыўныя «Ліпа» і «Беркут». Адзін з іх заявіў, што пайшоў на вайну, каб бараніць тое, што будавалася гадамі і за што ваявалі бацькі і прадзеды, ды правёў паралелі з Другой сусветнай вайною. Другі сцвярджае, што далучыўся да чачэнскага падраздзялення, бо мы, увага, усе славяне, і ён падтрымлівае прынцыпы Расіі. Так званы спецназ «Ахмат» кантралюецца кіраўніком Чачэніі Рамзанам Кадыравым і часта называюцца ягонаю прыватнаю арміяй. Падраздзяленне фармуюць пераважна з замежнікаў, у тым ліку былых баевікоў групы Вагнера. Чачэнскіх байцоў у зоне баявых дзеянняў цяпер бачаць радзей. Іх даўно называюць тык-ток-войскамі за схільнасць да паказальнай прапаганды замест удзелу ў баях, у тым ліку прысваенні сабе заслугаў іншых падраздзяленняў. Разам з тым кадыраўцаў вінавацяць у мностве вайсковых злачынстваў у тыле. Колькі беларусаў ваюе на баку Расіі або Украіны, дакладна невядома. Паводле адкрытых звестак, ваюючы на баку Расіі, маглі загінуць як мінімум 96 асобаў з беларускім пашпартам. У баях за абарону Украіны ад расійскай агрэсіі загінулі каля 85 беларусаў. Амаль як у тым савецкім фільме «Скраў выпіў у турму рамантыка». Жыхар Лоева выйшаў з турмы, адсвяткаваў гэтую падзею і зноў можа вярнуцца ў месцы зняволення. Праз непрацяглы час пасля вызвалення мужчына пастанавіў адзначыць гэтую падзею з сябрамі, усе разам яны выпівалі.
Пасля застолля лаяўчанін надумаў прагуляцца па родным горадзе. Штосьці, як кажуць, стрэліла яму ў галаву. Нейкі момант ён нанёс некалькі удараў па прыпаркаваным аўтамабілі і збіў яго ўладальніка, які быў побач. Відавочцы выклікалі міліцыю і агрэсара затрымалі. На яго завялі новую крымінальную справу. Качкі ездзяць на льдзінах, жыхары Гомля дзеляцца кадрамі раставання лёду на сожы. Відэа знятае ў гарадскім парку на ўзбярэжжы. Без каментара. На гэтым развітваюся, сябры, добрага і прадуктыўнага вам працоўнага тыдня ці адпачынку. Стаўце лайк гэтаму відэа, падпісвайцеся на канал, калі бяспечна. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.